Біблія, книга Быццё, раздзел 2. Так створаны неба і зямля, і ўсё войска іх. І закончыў Бог да 7-го дня усе дзеі свае, якія ён учыняў. І дабраславіў Бог 7-ы дзень і асвяціў яго, бо ў той дзень спачыў ад усіх дзеяў сваіх, якія Бог тварыў і ствараў. Вось паходжанне неба і зямлі, пры стварэнні іх, у той час, калі Гасподзь Бог стварыў зямлю і неба, і ўсякі польны хмызняк, якога яшчэ не было на зямлі, і ўсякую польную траву, якая яшчэ не расла. Бо Гасподзь Бог не пасылаў дажджу на зямлю, і не было чалавека, каб урабляць зямлю. Але пара падымалася з зямлі і расіла ўсё ў лоне зямлі. І стварыў Гасподзь Бог чалавека з пылу зямнога і ўдыхнуў у твар ягоны дыханне жыцця. І зрабіўся чалавек душою жывою. І пасадзіў Гасподзь Бог рай у Эдэме на ўсходзе, і змясціў там чалавека, якога стварыў. І выгадаваў Гасподзь Бог з зямлі кожнае дрэва, прыемнае з выгляду і добрае ў ежу, і дрэва жыцця пасярод раю, і дрэва спазнання дабра і зла. З Эдэма выплывала рака на арашэнне раю, і потым раздзялялася на 4 ракі. Імя адной Фісон, яна абцякае ўсю зямлю Хавіла, тую, дзе золата, і золата той зямлі добрае, там бдолах і камень Анікс. Імя другой ракі Гіхон, Геон, яна абцякае ўсю зямлю Куш. Імя трэцяй ракі Хідекель, Тыгр, яна працякае перад Асірыяй. 4-я рака Еўпрат. І ўзяў Гасподзь Бог чалавека, якога стварыў, і пасяліў яго ў садзе Эдэмскім, каб урабляць яго і захоўваць яго. І наказаў Гасподзь Бог чалавеку, кажучы: з кожнага дрэва ў садзе ты будзеш есці, а з дрэва спазнання дабра і зла не еш з яго, бо ў дзень, калі ты пакаштуеш з яго, смерцю памрэш. І сказаў Гасподзь Бог: нядобра быць чалавеку аднаму, створым яму памочніка, адпаведнага яму. Гасподзь Бог утварыў з зямлі ўсіх жывёл польных і ўсіх птушак нябесных, і прывёў іх да чалавека, каб бачыць, як ён іх назаве, і каб як назаве чалавек кожную душу жывую, так і было імя ёй. І назваў чалавек імёны ўсяму быдлу і птушкам нябесным і ўсім звярам польным, але чалавеку не знайшлося памочніка, падобнага да яго. І навёў Гасподзь Бог на чалавека моцны сон, і, калі ён заснуў, узяў адну рабрыну ягоную і закрыў тое месца плоццю. І стварыў Гасподзь Бог з рабрыны, узятай у чалавека, жанчыну, і прывёў яе да чалавека. І сказаў чалавек: вось гэта костка ад касцей маіх, і плоць ад плоці маёй. Яна будзе называцца жонкаю, бо ўзятая ад мужа свайго. Таму пакіне чалавек бацьку свайго і маці сваю, і прылепіцца да жонкі сваёй, і будуць адна плоць. І былі абое голыя, Адам і жонка ягоная, і не саромеліся.